1964 год. Дні беларускай літаратуры ў Сібіры. Сергей Сартакоў, расійскі пісьменнік, адзін з галоўных кіраўнікоў Саюза пісьменнікаў СССР, едзе ў цягніку. На яго складзена вельмі важная задача. Яму трэба быць правадніком дэлегацыі па родным для яго краснаярскім краі. У дарозе пісьменнік старанна прадумвае, якімі мастацкімі сродкамі, рэальнымі фактамі, прыкладамі, былямі ці легендамі ён можа апісаць для гасцей усю сапраўдную прыгажосць Сібіры, Краснаярску, ракі Енісей. Але чамусьці ўсё ідзе не зусім па яго плану. Беларуская дэлегацыя першапачаткова прылецела ў Тувінскую АССР. Адтуль іх падарожжа і ішло якраз у бок Краснаярска. Сартакову было неабходна перахапіць дэлегацыю ў Краснаярску і працягнуць з імі падарожжа. Але калі пісьменнік даехаў да кропкі свайго назначэння, ён пабачыў, што чамусьці беларуская дэлегацыя прыбыла раней за яго. І прадстаўнікі дэлегацыі замест яго ўжо ваўсю выказваюць шумную хвалу прасторам Сібіры і ўсяму шляху, які яны паспелі прайсці да Краснаярска. Як адзначае Сартакоў у сваіх успамінах, адным з найбольш натхнёных прамоўцаў, вядома, быў Петрусь Броўка. Броўка з асалодай паўтараў і вечнае слова Ламаносава пра тое, што расійская магутнасць прарастаць будзе Сібір'ю. Актыўна насычаў сваю прамову рознымі вершамі, і гэта былі не толькі яго ўласныя вершы, а таксама і вершы шматлікіх сібірскіх пісьменнікаў. Дзіва толькі, калі ён паспеў іх прачытаць ды запомніць. Але Сергей Сартакоў усё ж такі быў вельмі ўзрадаваны таму, што і без яго дапамогі Сібір пакарыла сваім хараством і сілай такога бывалага чалавека, як Петрусь Броўка.